ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на гэтай Евхарыстыі, на гэтай святой мшы. Як першая супольнасць касцёла, так сёння і мы разам з вами збіраемся, каб трываць на малітве, чакаючы дароў Духа Святого. Гэта і таксама урачыстасці з паслання Духа Святого, якое будзем мець за тыдзень. У такі сам спосаб, разам з Марыяй, мы хочам перажываць вось гэты час чакання, чування. Дух Божы, Дух Праўды, Дух Святы патрапіў кожнаму з нас, каб пазнаць Айца, каб адкрыць усю праўду пра Яго любоў да кожнага з нас і каб магчы усім сваім жыццём на гэту любоў Божую адказаць. Калі я стаючы ў праўдзе перад Богам на пачатку гэтай Евхарыстыі, хочам Яго перапрасіць за ўсе нашы грахі, слабасці, правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці эту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога наша. Нехай змилуецца над нами Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся
У цішыні нашых сэрцаў, праставім Богу тыя просьбы, інтэнцыі, з якімі сёння прыходзім на гэтую Эўхарыстыю. А я гэтую святую імшу адпраўляю інтэнцыю модліцеся о Божым благослаўленні, ўсіх патрэбных ласках, дарозе да святасці для Ксівія Віталія з нагоды дня нараджэння. Молімся. Усемагутны Божа, мы верым, што Збаўца свету пребывае з Табою ў славе. Выслухай наши покорныя просьбы і дай, каб згодна з Яго абяцаннем мы адчувалі, што Ён застаецца з намі аж да сканчэння свету, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Езус узнёсся на неба, апосталы вярнуліся ў Єрусалем з гары, названай Аліўнай, што непадалёк ад Єрусалема, на адлегласці суботняй дарогі. І калі ўвайшлі, падняліся ў святліцу, дзе знаходзіліся Пётр і Ян, і Якуб, і Андрэй, Філіп і Тамаш, Барталамей і Мацвей, Якуб Алфеевы і Сымон Зелот, і Юда Якубаў. Усе яны сумесна трывалі ў малітве разам з жанчынамі і Марыяй, маці Езуса, і з братамі ягонымі. Гэта Слова Божае. Веру, што бачу дабрыню Пана у краіне жывых. Веру, што бачу дабрыню Пана у краіне жывых. Пан маё святло і маё збаўленне, каго ж мне бояться, Панахова життя моего, кого ж мне полохаться? Веру, что бачу добрыню Пана у краине живых. Одного я прошу Пана и толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме Пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство Пана і наведаваць яго святыню. Веру, што бачу добрыню Пана у краине живых. Почуй, Пане, голос мой, калі я клічу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе кажа мое сердце, шукайте ягоного обличчя. Веру, что бачу добрыню Пана у краине живых.
Мілаваныя, калі вы прымаеце ўдзел у муках Христовых, радуйцеся, каб і ў час аб'яўлення славы Яго вы ўсцешыліся і ўзрадаваліся. Калі ганяць вас за імя Христа, то вы шчаслівыя, бо Дух славы і Дух Божы спачывае на вас. Таму няхай ніхто з вас не церпіць, як забойца або злодзей, або як злачынец, або як сквапны да чужога. Калі ж нехта церпіць як хрысціянін, няхай не саромеецца, але праслаўляе Бога за гэта імя. І гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не покину вас сиротами, кажа Пан. Иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus uzniał w oczy swoje do nieba i сказал: Ojcze, пришла година, услав Сына Своего, как и Сын Твой уславил Тебе. Ты дал Ему уладу над усяким телом, как и Он дал життя вечное усім, кого Ты дал Ему. А вечное життя у тим, каб спознали Тебе, одиного правдивого Бога, и того, кого Ты послал, Иисуса Христа. Я уславил Тебе на землі, виконавши справу, якую Ти доручив мені зробити. А тепер Ти, Ойче, услав мене у собі хвалою, якую мел я у Тебе перед існуванням світу. Я обвестил ім'я Твое людям, яких Ты дал мне со свету. Яны были Твоими, и Ты дал мне их. И яны заховали Слово Твое. Теперь яны познали, что все, что Ты дал мне, от Тебе походить. Бо словы, якія Ты дал мне, я дал им. И яны приняли их, и сапраўды познали, что я вышел от Тебе, и поверили, что Ты послал меня. Я за их прошу, не за весь свет прошу, але за тых, кого Ты дал мне, бо яны Твое, и все мое – это Твое, и Твое – это мое. И я уславился у их. Я уже не у свете, але яны еще у свете, а я иду до Тебе. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Хто має можливість, то може присісти. Але сьогоднішнє Слово Боже, літургія Слова, яке ми почули, має у собі такі два приклади, цудовні приклади молитви, на які хотілося б може сьогодні звернути особливий спосіб увагу. Перше, ось це дії апостолів, які оповідаються в тим, як в учні, після того, як сійшли з Залівної гори, де відбулося в небовшестя Пана, коли на очах в учнів Ісус Христос узнесся на небо, вернувшися, чекаючи ось гэтага обіцяння,
абяцання з паслання Духа Святога, яны супольна разам трываюць на малітве. Як святы Лука зазначае, на гэтай малітве, на гэтым чаканні, на гэтым чуванню была таксама і Марыя. Цудоўны прыклад вось гэта супольнасці, будавання. Ведаеце, чаканне Духа Святога магло быць у такі спосаб, што кожны пашоў бы дзесьці ў свой дом і там бы маліўся, і таксама маглі б маліцца, але яны збіраюцца разам. І яны адразу ж можна перанесці гэта на нашу штодзённасць. Як жа ж важна, вось гэта наша супольная сустрэча. Кожны мог бы там і асобна дзесьці быць, але мы збіраемся разам. І фізычна тут, але таксама тыя, якія застаюцца дома, так напраўду будуем гэтую супольнасць. Праз онлайн-трансляцыю мы ствараем вось гэтую супольнасць, бо хочам трываць на гэтай малітве разам. Бо ў гэтай малітве асаблівая моц. Марыя, якая была разам з апосталамі і з вучнямі, бо не толькі апосталы, а таксама шматлікія вучні Христовыя, якія там былі. І яна была не проста таму, што з'яўляецца маці Хрыста. Канечне, і гэта важна, і асоба. Але ў першую чаргу яна там, таму што як адзіная ведае, што гэта значыць дзеянне Божага Духа. Апосталы, вучні, якія спадарожнічалі Езусу падчас гэтых 3 гадоў ягонай публічнай дзейнасці, яны бачылі цуды, якія Езус здзяйсняе, але толькі Марыя, якая перажыла дар Духа Святога, бо падчас звеставання, калі стала маці Хрыста, Дух Божы, Дух Святы, здзейсніў вось гэта ўцелаўленне. Таму можам сказаць, што Марыя гэта як сведак дзеяння Духа Святога, якая трывае разам на малітве. Не ведаем, як гэта адбывалася, бо гэта час, вось трывае. Не думаю, што яны маліліся так кожную хвіліну, напэўна ж, звычаем і размаўлялі. І можам сабе далей так сабе уяўляць, бо нідзе гэта не напісана, што гэта быў час такого сведчання Марыі, той, якая магла распавесці так напраўду вось гэтыя таямніцы радасныя, балесныя, але таксама хвалебныя свайго жыцця. Усё тое, чаго яшчэ да канца таксама і вучні не ведаюць. Усё тое, што ім яшчэ не адкрытае. Ну, ўжо з перспектывы, канешне, нам ужо як пасцелі. То есть гэта такі цудоўны спосаб было, можна сказаць, назваць гэта першымі рэкалекцыямі. Менавіта з прысутнасці гэтай асобы Марыі, так вельмі важнай. Але апроч гэтага, прысутнасць Марыі мае яшчэ адно важнае вымярэнне. Дух Святы, які зышоў на Марыю, каб яна стала маці Хрыста, таксама мае зайсці на яе яшчэ раз разам з апосталамі. Чаму? Таму што яна з'яўляецца мацей Касцёла. Так мы яе тытулуем, так мы яе называем. І гэта тая праўда. Яна трывае разам з першай супольнасцю, каб быць мацей Касцёла, каб разам выпрошваць гэтага Духа, бо у асаблівы спосаб паклікана, каб быць са сваім Касцёлам. І хочаш, калі мы чытаем дзеі апосталаў, пасля з паслання Духа Святога ўжо Марыя так публічна нідзе не паяўляецца, то гэта не значыць, што яе не было. Яна застаялася заўсёды, застаецца са сваім Касцёлам. І ў сённяшні час тое, што мы з вамі перажываем, яна заўсёды побач. І месяц мае, які такі цудоўны, прысвечаны Марыі, ён менавіта гэту таямніцу так адкрывае, што Марыя гэта тая, якая ёсць разам са сваім Касцёлам, ёсць з гэтай нашай супольнасцю. Яна побач кожнага з нас. Таму хочам таксама для сябе адкрыць і дацаніць, можа падкрэсліць яшчэ і ўмацавацца ў гэтай праўдзе тым, што супольнасць мае вялікае значэнне. Тая супольнасць парафіяльная, і таксама тыя супольнасці, якія вы ствараеце ў сваіх сем'ях, трываючы на малітве, збіраючыся разам,
Яна гэта вельмі важна, каб вось гэта сустрэча у кругу вашай сям'і з Марыяй і з Езусам стварала вось гэту атмасферу узрастання, пазнання і адкрывання ўсяго таго, што Бог нам прыгатаваў. Таму цаніце ваша супольнасць і дбайце пра іх, будуйце, бо гэта тое месца, у якім мы адкрываем праўду пра саміх сябе і праўду нашага паклікання. Ну, але таксама сённяшняе Євангеліе паказвае таксама яшчэ адну форму чи прыклад малітвы, малітвы Езуса Хрыста. Для нас, хрысціянаў, ведаеце, мы маем цудоўную магчымасць пабачыць размову, дыялог Езуса Хрыста са сваім айцом у любові Духа Святого, у любові Духа. Гэта значыць, мы бачым сёння так направду дыялог Святой Тройцы. І аб кім яны гавораць? Езус Христос у Духу Святым з айцом размаўляе пра кожнага з нас. Яны гэта праўда аб тым, што мы для Бога вельмі важныя. Бо калі Ён размаўляе пра нас, то не таму, што яму няма чаго рабіць, а таму, што Ён ведае, што мы для яго вельмі важныя, і таму размаўляюць. І ў гэтым дыялогу мы бачым, якое месца кожны з нас занімае. Кажа: «Ойча, яны твае, але ты даў мне іх. Даю іх табе». Яны ствараюць гэтую супольнасць, і гэтую супольнасць запрашаюць кожнага з нас, каб мы разам дасведчылі вось гэтай праўды, адзінства, моцы, дзеяння Духа. Яны для нас, думаю, ёсць такі, знаны такі момант, напэўна, бо кожны з вас выязджаў якісьці падарожжы, купляў якісьці сувеніры, падарункі для сваіх блізкіх. Асаблівы спосаб, калі гэта падарожжа самалётам. То ведаеце, не ведаю, як вы, а я, каб яны не знішчыліся, што раблю, там у адзёжку потом складаю ў сумку, і так як гэта давесці, шкада, калі б знішчыліся. Ведаеце, калі Езус Христос адыходзіць, то таксама дае сваім вучням адзіны такі найважнейшы скарб, дае сваё слова і кажа, каб яны яго захавалі. Як той найважнейшы той скарб, той якусь вартасць, якой асаблівы спосаб яны цанілі, клапаціліся, дбалі пра яе. Чаму яна так важная, вось гэты скарб? Скарб Божага Слова, Слова Езуса Христа, як мы сёння тут чуем. Таму што яно дазваляе нам увайсці ў такі вельмі блізкія адносіны з Богам. Бо надалей, бо ўжо не першы раз на працягу велікоднага перыяду мы чуем тыя словы Езуса Христа, які кажа аб тым, што такое неба, што такое Божае валадарства. Ведаеце, напэўна, ёсць часамі такія брашуркі, і вы там раздаюць яшчэ, дзе паказваюць неба, горы, пагоркі, зялёненька, вадаспады там, цякуць вадзічка, птушачкі спяваюць, людзі там за рукі трымаюцца і так ходзяць. І гэта пэўнае ўяўленне. Ну і кожны з нас, напэўна, мае якосьці ўяўленне вось праўды жыцця вечнага, вось гэтага збаўлення неба. Аднак сёння Езус яшчэ раз, кажу, у часе велікоднага перыяду мы ўжо ж не раз гэта чулі, яшчэ раз кажа, што Божае валарства ў тым, каб вы спазналі Айца і того, каго Ён паслаў, Езуса Христа. Яны ўсё важна. Важна наша супольнасці, бо ў іх мы дасведчаем вось гэтай моцы Божай. Важна нашыя планы і нашыя здзейсненні пэўныя. Тое, чым мы жывем, яно ўсё важнае. Аднак яно не можа ніколі стаць важнейшым пазнанне Айца Езуса Христа. Бо ў гэтым ёсць паўната. Усё іншае нам толькі дапамагае. Але калі хочам паўнаты, калі хочам праўдзівага шчасця, бо што гэта значыць неба? Гэта быць, значыць, быць шчаслівым. То няма іншага шляху,
як толькі пазнання Айца і того, кого Ён паслаў Езуса Хрыста. І ў гэтым адбываецца барацьба пэўная. І таксама наша ўзрастанне. Паглядзіце, кожны з нас, напэўна, тут прысутны ўжо дайшоў да такога моманту, што няма праблем з выкананнем, жыццём паводле практык рэлігійных. Малітва, недзельнай мшой святой, сакраментамі, споведдзю. Мы гэта ўсё чынім. Аднак гэта яшчэ не ўсё, бо пазнанне, яно не агранічваецца толькі вось гэтым. Але тое, што нараджаецца, гэта мы не ўбярэм нават у словы. Гэта тое, што нараджаецца ўва мне. Гэта той давер, маё пазнанне того, што я, выбіраючы паміж тым, што людское. І нават калі гэта добрае і карыслівае, і ўсе будуць гаварыць, што гэта правільна, я выберу тое, што Божае. Нават калі, можа, і пацярплю. Ведаеце, гэты выбар дакладна перажылі і зрабілі ўсе святыя. Яны дакладна ведалі, што пазнанне, гэта значыць быць з Богам, найважнейшае за ўсё, гэта і ёсць праўдзівае шчасце. А ўсё іншае, яно прамінальнае. І гэта барацьба будзе ў нас, і заўсёды адбывацца, пакуль мы, напэўна, і будзем хадзіць тут па зямлі. Будуць розныя тыя моманты, якія будуць нас перацягваць. Але паўната, неба, Божае валадарства, гэта ў тым, каб пазналі Айца і Езуса Хрыста, якога Ён паслаў да кожнага з нас. Ёсць такая старая легенда о тым, што паміж чалавекам і Богам працягнута ёсць такая нітачка, якая нас злучае паміж сабою. І калі чалавек папаўняе грэх, то цяжар вось гэтага граху настолькі вялікі, што разрывае вось гэтую сувязь. І дакладна так ведае, як гэта адбываецца. Але за кожным разам, калі чалавек звяртаецца да Пана Бога, калі просіць яго прабачэнні, то гэта ўжо Бог, нават не сам чалавек, але гэта Бог выходзіць наперад і звязвае гэту нітачку. І вузелкі гэтыя паяўляюцца. І так напраўду, не гледзячы на тое, што кожны грэх нас аддаляе і вельмі смуціць нас, то кожнае вяртанне прыбліжае нас да Бога. Бо кожнае вяртанне — гэта усведамленне той правды аб тым, як вельмі любіць мяне Бог. Калі мы так поўнай свядомасцю гэта чынім, асазнаючы сваю грахоўнасць, сваю слабасць, але таксама ведаючы, што Бог у сваёй любові прабачае мне. І зразумела, што я стаюся нашмат бліжэйшым, калі я з верою прынимаю гэта прабачэнне, напаўняючы вось гэтай радасцю таго, што ёсць Божае жыццё ва мне. Вяртаймся да Бога нястомна. Ніколі не трывайме у вось гэтым граху нашай слабасці. Кожнае вяртанне ў любові збліжае нас да Бога, дае нам пазнаць яго яшчэ больш і больш. І, напэўна, нараджае ў нашых сэрцах праўдзівы такі давер. Тое, што я ўжо не сумняваюся, не баюся, але ведаю, што Бог заўсёды побач са мною, што Ён той, які першы мяне палюбіў. І ўчыніць усё для таго, каб я ў гэтай любові трываў не толькі тут на зямлі, але і таксама трываў жыццё вечнае. Амен. Вызнаем супольную нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усё богачнага небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба.
сядзіць праваруч. І зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Czekając z posłania Ducha Świętego, uzniesiemy nasze pokorne prośby do Boga. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молімся за пакліканых да святарства, каб ахвяра іх жыцця прынесла духоўную карысць усяму касцёлу. Цябе просім. Молімся за вернікаў, каб праз сваё сумленнае жыццё яны належна выканалі сваю ролю у Божым плане збаўлення. Цябе просім. Молімся аб еднасці ў нашых сем'ях, каб яны былі сапраўднымі сведкамі Божай прысутнасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, каб праз пасрэдніцтва Хрыста яны далучыліся да супольнасці збаўленых. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, паяднаныя з Христом, мужна выконвалі заданні хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласках для Виталия с нагоды дня народжения. Тебе просим. В тишине нашего сердца прославим Богу Тебе, може, просьбы, интенции, за якими сегодня приходим на эту Евхаристию. Особливий спосіб дякуючим доброму Богу за 10 годов освящения нашей каплицы, за все те ласки и доброты, якими мы были одорены праз Пана Бога. Дякуем за всех доброчинцев, ахвярадавцев нашей парафии, молимся за их. Сама за всех тех, кто причинился до повстания этой парафии и возрастания. Молимся об заховании нашей краины от пандемии коронавирусу, об даре здоров'я для хворих, так само потребних ласках для медиків. Тебе просим. Добрий Боже, Ти вислуховуєш нас і жадаєш допомогти нам. Навчи нас приймати свою допомогу і дякувати Тобі за все. Праз Христа, Пана нашого. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог
Ласкавый Ойче, прими наши молитвы и дары, якие мы Тебе приносим, и праз удел Евхаристичной ахвяры приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Pan z wami. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче Усімагутны Вечны Божа. Бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў у неба, як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасреднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама ўвойдзем туды за ім, нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ў ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, нас согнано вышинем, благословлен Он и Той, кто приходит в имя Пана, нас согнано вышинем. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спасаў на апостала Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзею на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоя ласка дышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзафам і яе прачыстым абраннем,
со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмелимся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога. Дай ласкаво упокоить дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою. Чекали исполнения несчастливой надеи, прийсти збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак спокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя пакліканы на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў на мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ojcze, прашу, каб яны былі адно, як і мы адно. Аллилуйя.
помолимся. Выслухай нас, Боже наш Збавце, і праз удзел Харысты мацуй нашу веру, у тое, што ўсё цела Касцёла з'яднаецца ў славе з Христом сваім галавою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Паслухайце, кай ласка, яшчэ душпастарскіх аб'яваў на сёмую велікодную нядзелю. Папяршыўшы, хочам шчыра вам сёння падзякаваць за супольную малітву. Дзякуем тым, хто на працягу гэтага тыдня прыбіраў нашу каплічку, ну і запрашаем да дапамогі таксама на гэтым тыдні, патрэба будзе прыбраць. Калі ласка, падыдзіце да нас, скажыце, што гатовыя ў якісьці дзень нам гэта дапамагчы. Дзякуем за ахвяраванне, які складаецца, за усялякую аказаную дапамогу у справе функцыянавання нашай парафіі, розных спраў, звязаных з жыццём нашым такім штодзённым. Дзякуем за ахвяры, які складаюцца на справу будовы нашага касцёла, як заўсёды пасля святой імшы можна будзе гэта і сёння ўчыніць. Хай добры Бог кожнага з вас узнагародзіць. Ну, на гэтым тыдні ў літургіі ў аўторак 26 мая прыпадае ўспамін святога Філіпа Неры, святара. Яшчэ да канца гэтага месяца штодня у капліцы перад вечаровай святой імшой у 18:45 адбываецца маё наважэнства да Найсвяцейшай Панны Мары ў нядзелю пасля святой імшы о 18 гадзіне. Наступная нядзеля, 31 мая, адбудзецца заканчэнне катехетычнага года для дзяцей і моладзі нашай парафіі. Хочам супольна разам падзякаваць за вось гэты год катехетычны, фармацыйны. Ну і таксама падзякуючы тым, хто нам у гэтым дапамагаў, хто ў розны спосаб быў разам з намі, вучыў, быў шэфам, таксама тым, хто праводзіў хоры. Усім хочам шчыра падзякаваць за вось гэты супольны наш час і будзем за вас маліцца, таму таксама на гэту святую імшу запрашаем. Таксама нагадваем аб тым, што з 1 чэрвеня змяняецца расклад набажэнстваў на час летні у нашай парафіі. Гэта значыць, што ў будні дзень святая імша будзе толькі о 19 гадзіне, а ў нядзелю таксама адбудуцца пэўныя змены. Не будзе імшы святой 13:30, а вечаровая святая імша пераносіцца на 19 гадзіну. Гэта значыць, што ў нядзелю гэта ў 9, у 10:30, о 12, 19 гадзіне, а ў будні дзень і ў суботу о 7 гадзіне вечара. Кожны аўторак у капліцы 19 гадзіне адбываецца набажэнства праз заступніцу святого Антонія Падуанскага, а кожную сераду запрашаем на набажэнства да святога Юзафа. Асаблівы спосаб у аўторак, калі хто якісьці мае пільныя інтэнцыі, ласка, запрашаем, бо ў найбліжшым часе інтэнцыі ўжо занятыя, няма такой магчымасці, каб памаліцца ў вашых інтэнцыях, дзесьці тако ў палове чэрвеня вольная ёсць. Таму адзінай такой магчымасці ёсць менавіта вось гэта наша складковая імша святая праз заступніцу святога Антонія Падуанскага, таму на яе запрашаем таксама. Усім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні, Божага благаслаўлення, здароўя ўсіх патрэбных і ласкаў. Калі ў пятніцу 22-го мы адзначалі 10-ю гадавіну пасвячэння нашай капліцы, такі юбілей, які яшчэ можа невялічкі, але вельмі для нас важны. Менавіта не сам можа юбілей, сколькі гэты час і тыя ласкі, якія кожны з нас атрымаў. Вельмі важна, каб мы гэта ўмелі для сябе усвядоміць, як-то асэнсаваць вось гэты час. Так вельмі асабіста, думаю, кожны. Ну і выказаць добраму Богу нашу ўдзячнасць за дар гэтага месяца, за дар нашай супольнасці. Дзякуючы Богу і дзякуючы тым, хто прычыніўся да паўстання нашай парафіі і нашай капліцы, хочам таксама за іх памаліцца. Гэта за ксяндза біскупа Антонія Дзімянка, які тады быў, і ён рыгаваў нашу капліцу, прабачце, на нашу парафію. Дзякуем і молімся за айцоў францішканаў, за айца Александра, айца Міраслава, айца Александра, таксама ўсіх тых францішканаў, настаяцеляў, правінцыялаў, якія таксама прымалі рашэнне пэўныя, дапамагалі
у повстанні нашої каплиці. Молимося і дякуємо всім тим вірним світським, які збирали підписи, каб заснаваць гэту парафію, пазней таксама сваім клопатам, ахвярамі і працай, таксама дапамагалі ў паўстанні вось гэтага месяца. Няхай добры Бог кожнаму з іх благаслаўляе. Молімся таксама за нашых сённяшніх ахвярадаўцаў, дабрачынцаў, якія дапамагаюць нам у функцыянаванні, у будове нашага касцёла. За ўсіх нас, так направда, хочам сёння маліцца, выпрошваючы патрэбныя ласкі, асаблівы спосаб заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, маці касцёла, маці таксама нашай супольнасці парафіяльнай. Яна трывала нас у сваёй апецы, благаславіла нам, ну і была побач з намі, каб вось яе матчыную апеку мы в асаблівы спосаб адчувалі, і да гэтай малітвы ўсіх вас запрашаю. Тваёй абароне аддаемся, Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, ад усялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўляна. О Пане наш, опекунка наша, суцешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас. Мария, Мати Костела, молися за нас. На сённяшні гэты дзень, цэлы тыдзень усіх нашых справаў, абавязкаў, заданняў, працаў прыміце Божае благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змаганні, будь нам обороной, супраць спакуса і пастак злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Найсвятейшее серце Єзуса, беззаганное серце Марії, Святий Архангеле Михаиле,